Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Артём Пінчук. Самая цікавая падзея ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І гэтым разам у праграме. У Дзень работнікаў культуры даведаемся пра прыярытэтныя накірункі дзяржаўнай культурнай палітыкі ў Руслана Чарнецкага. Завітаем на творчую сустрэчу з народным артыстам Беларусі Юрыем Траянам у межах праекта «Жыццё ў прафесіі» Вялікага тэатра Беларусі. Павіншуем Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтву з 50-годдзем. Далучымся да ўрачыстасцей, што прайшлі з нагоды юбілею галоўнай культурнай ВНУ краіны. Пазнаёмімся з артыстамі Бранскага тэатра драмы імя Алексея Толстога. Пачуем выступленне віртуознага паганіні рускай балалайкі Алексея Архіпоўскага. Паглыбімся ў гісторыю мінскай дзяржаўнай гімназіі каледжа мастацтваў праз работы яе выбітных выпускнікоў. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачынаем праграму з віншаванняў. Сёння ў Беларусі адзначаюць Дзень работнікаў культуры. Свята тых, хто захоўвае традыцыі і стварае будучыню нацыянальнага мастацтва. Акцёры і паэты, пісьменнікі і мастакі, музыканты і танцоры. Яны робяць наша жыццё прыгажэйшым, багацейшым і дабрэйшым. І сёння свята тых, для каго творчасць стала сэнсам жыцця. Мы віншуем з прафесійным святам усіх, хто з гонарам стаіць на варце культурнай спадчыны краіны і жадаем натхнення і невычэрпнага творчага патэнцыялу. Желаю всем работникам культуры, конечно же, творческого вдохновения, чтобы каждый их день был не прожит впустую, а наполнялся новыми эмоциями, новыми впечатлениями, тем самым выливаясь в какую-то плодотворную творческую красоту. С большой радостью поздравляю моих коллег, тех людей, которые честно, искренне на протяжении целого ряда лет, десятилетий беззаветно служат культуре нашей страны. От коллег и коллегам и в свой адрес я бы хотела в первую очередь пожелать, конечно же, вдохновения, потому что я думаю, что ни один творческий человек не может существовать без этого прекрасного чувства, вдохновения. Хочу пожелать всем работникам культуры крепкого здоровья, благополучия, всего самого-самого доброго, потому что в жизни без культуры нет. А культура – это частичка нашей жизни. Штогод работнікі культуры праводзяць больш за 500 000 мерапрыемстваў, ствараюць унікальныя творы мастацтва, рэалізуюць яркія маштабныя фестывалі, якія адлюстроўваюць гістарычныя і сучасныя этапы развіцця краіны. І, канечне ж, распрацоўвае ўсе праекты і даводзіць іх да фінальнай кропкі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Якім быў гэты год для культурнай сферы, якія праекты сталі знакавымі і што рыхтуе для сваіх гледачоў айчынны кінематограф? Пра гэта ў эксклюзіўным інтэрв'ю з кіраўніком ведомства Русланом Чарнецким. Руслан Иосифович, здравствуйте. В Министерство культуры ежедневно идут люди с какими-то вопросами, предложениями, с какими проблемами обращаются в Министерство культуры Республики Беларусь? Очень разными, очень. Собственно говоря, обращаются даже и не только деятели культуры и искусства, с разными идеями, с разными предложениями, с разными проблемами. У кого-то есть идеи сценария нового какого-то фильма. Кстати, интересные бывают, на какие-то мы обращаем внимание. Кто-то с идеями каких-то, не знаю, там, или фестивалей, или премий, или призов даже до такого. Принято считать, что культурная жизнь активнее в столице, а вот на периферии. Нет, что вы, наоборот, там как раз самая жизнь-то идет. Я очень люблю малые города. Я с огромным удовольствием туда выезжаем и с командировками по каким-то мероприятиям, и на единый день информирования. Я очень люблю такие поездки, потому что там такие самородки бывают, а вот там такие идеи предлагают. Это прям здорово. И мало того, они сохраняют нашу культуру очень здорово. Как они заражают молодое поколение этим, этой любовью. Самое ценное, что они это развивают. Это касается всего искусства совершенно. Я не говорю даже прикладного. Я имею в виду и театры, и хоровые коллективы какие-то народные, и танцевальные ансамбли, и да все что угодно.
абсолютно. Вот поэтому я их очень люблю, вот эти малые города. Руслан Иосифович, благодаря республиканской акции «Марафон единства» в культуре Беларуси зародился новый формат. Живое общение между артистом и зрителем. На предприятиях, на вокзале, на рынке, в буквальном смысле, артисты пошли в народ. Возможно ли сделать подобные проекты регулярными? Это очень хороший опыт и акция в целом, потому что я сам участвовал в нескольких таких концертах и вел их. И я вам скажу, что когда люди опять-таки находятся у себя дома фактически, и это совсем другой прием. Это намного интереснее, намного энергетичнее, что ли. Артистам самим это очень нравится. Намного больше, наверное, понравилось, чем привычное сценическое выступление. А для зрителя это, опять же, новый опыт восприятия. Совсем по-другому все это воспринимается. Я думаю, что такие акции нужно проводить нам почаще. Одна из задач, стоящих перед вами, это новый уровень белорусского кинематографа. На ваш взгляд, в чем успех современного фильма? Для того, чтобы зрителя привлечь, эта история должна ему в сердце откликаться. Он хотел бы эту историю увидеть. Во-вторых, она должна быть очень интересно показана. Вторая составляющая – это, конечно же, освещение. Я не помню, если честно, такого широкого освещения, как сейчас в той же самой классной. Не было такого. И это дает результаты, как вы видите. У нас есть, первое, хороший продукт, и второе, мы о нем говорим по всей стране и не только. И им заинтересовались уже за пределами Беларуси, и в России, и в Кыргызстане, и в Узбекистане. Следующая лента, которую мы ждем от Беларусьфильма, это фильм «Переломный момент». Кино о спорте. Фильм-то на самом деле не о спорте. Там это все базируется на спортивных состязаниях, и конкретно на гребле академической. А фильм о людях, о молодых людях, школьниках. И это мотивирующее и воспитывающее кино. Судя уже по рабочим материалам, я уже вижу, что это будет очень хороший фильм. По-новому снят, с новым подходом, более молодежно, более современно. Вот так мы еще не снимали совершенно. Каких еще новинок от Беларусьфильма ждем на экранах? Мы, опять же, пересматриваем подход даже к документальному кино. И сейчас документальные проекты у нас выходят совершенно новые. Документальное кино тоже должно притягивать взгляд, особенно молодой взгляд. У нас очень хорошо сейчас совмещение жанров документально-игрового кино. Получается, у нас не все кино документальное, оно смешивается с игровым кино. И это тоже очень интересно. И это очень успешно. И сейчас уже за 10 дней проката государственных символов, герба и флага, очень хорошие результаты в прокате показывает это кино. Я уж не говорю о наших диалоге о геноциде и о мемориальных комплексах. Это такой документально-игровой анимационный фильм получился. Мемориальный комплекс, который тоже очень хорошие результаты показывает в прокате. Недавно осматривали материалы рабочие фильма «Одно на двоих» о наших героях-летчиках. В 26 году, тогда же, когда я «Одно на двоих», тогда же выходит и «Батька Минай», партизанская легенда. Без малого год вы возглавляете Министерство культуры Республики Беларусь. За это время какие открытия для себя сделали? Наверное, что меня приятно порадовало, впечатлило, то, что весь аппарат Министерства культуры – это действительно любящие свое дело люди, любящие культуру люди, люди, которые готовы не досыпать, не доедать и работать, чтобы у них все получалось. И не только для 50 тысяч работников культуры, а и для всей страны они готовы это делать. И они действительно, скажем так, фанаты своего дела. Это очень здорово. У меня самый лучший коллектив, наверное, который только может. Урачыстае мерапрыемства прысвечанае рэспубліканскаму святкаванню дня работнікаў культуры з удзелам кіраўніцтва і ганаровых гасцей адбудзецца заўтра у нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы. А на гэтым культурным тыдні віншаванне з нагоды юбілею прымаў народны артыст Беларусі Юры Траян. Больш за паўстагоддзя ён прысвяціў вялікаму тэатру Беларусі, прайшоў творчы шлях ад артыста балета да мастацкага кіраўніка балетнай трупы.
Да 75-годдзя харэографа і педагога ў вялікім тэатры прысвяцілі паказ балета Вячаслава Кузнецова «Анастасія». А перад пачаткам спектакля зладзілі творчую сустрэчу са стваральнікам нацыянальнага праекта. Сваё знаёмства са светам мастацтва мэтр пачаў у 1958 годзе ў якасці юнага артыста міманса. Вывучыўшы ўвесь оперны рэпертуар установы, вырашыў звярнуцца да балета. У ім будучы народны артыст бачыў таямніцу. Сёння з яго імем звязана целая эпоха ў айчынным балете. Тайна в искусстве всегда существует. Это то, что делает искусство великим. И не обязательно эту тайну разгадывать. Главное к ней приобщиться, пообщаться. И я много тайн в своей жизни разгадал, но эту тайну так мне не удалось. Падчас творчай сустрэчы ў камернай зале Ларысы Александроўскай сабраліся навучэнцы, калегі і прыхільнікі высокага мастацтва, каб даведацца тонкасці прафесіі і формулу асабістага шчасця юбіляра. Гісторыі майстра і яго сяброў раскрылі розныя бакі асабістага жыцця першага выканаўцы ролі Адама са спектакля «Стварэнне свету». Мало кто знает, но он очень хорошо играет в бильярд. И последний год мы с ним, он меня увлек. И я теперь знаю, что такое чужой в верхнюю лозу или свояк в центральную лозу. То есть он меня тренирует. Подарил мне даже кий свой личный. Прыхільнікам вялікага тэатра ён падарыў не толькі сотні роляў за 20 гадоў працы вядучым салістам. Тут ён паставіў шэраг спектакляў. Сярод яго апошніх прэм'ер «Канёк-гарбунок». Балет паводле аднайменнай казкі Пятра Яршова быў прадстаўлены ў 2021 годзе. Для айчыннай імпрэзы 4-гадзінную партытуру скарацілі, пры гэтым не выправіўшы ніводнай ноты. Некранутымі засталіся і галоўныя героі, бо гісторыя мае асаблівую каштоўнасць для яе пастаноўшчыка. З кнігай Юрый Антонович знаёмы з 6 гадоў. Когда Юрий Антонович ставил этот спектакль, он очень часто повторял фразу, что «я хочу, чтобы вы на сцене купались, наслаждались. Я хочу поставить такой спектакль, чтобы вы сами получали огромное удовольствие, не волновались о каких-то сложных технических вещах, а чтобы просто вы радовались, потому что этот спектакль в первую очередь построен на детскую публику». У юбілейны вечар публіка змагла ўбачыць спектакль «Анастасія». Харэаграфічная легенда стала своеасаблівым эксперыментам для народнага артыста. Дзеянні на сцэне аб'ядналі гістарычных асоб і тэатральную фабулу. У святочны вечар на падмосткі таксама выйшлі вучні Юрыя Антоновича. Сам жа паказ прайшоў у межах праекта «Жыццё прафесіі», падрыхтаванага Ігорам Колбам. Неоднократно приезжая на балетное лето в качестве артиста Мариинского театра, я каждый раз подходил к Юрию Антоновичу с вопросом, как и когда нужно вовремя остановиться, будучи артистом. И именно Юрий Антонович мне дал дельный совет в тот момент: пока тебе не предложат что-то действительно стоящее, танцуй до упора, а тем более ты в хорошей форме. Нацыянальная імпрэза паглынае ў атмасферу мінулага праз тонкія пластычныя рашэнні, ад маштабнага балю да пачуццёвых дуэтаў галоўных герояў. Аўтэнтычная сцэнаграфія падтрымлівае каларыт легенды. Дадаткам да візуалу паслужыла светлавая праекцыя. Такая сінтэтычная пастаноўка адлюстроўвае падыход Юрыя Траяна. У свеце балета яго спадчына застаецца неўміручым таінствам мастацтва. Сёння словы падзякі тым, хто захоўвае і памнажае культурную спадчыну краіны. У іх руках сцэна, музей, бібліятэка, канцэртная зала. У іх сэрцы любоў да мастацтва і людзей. З днём работнікаў культуры усіх, хто робіць наша жыццё ярчэй і духоўна багацей. Вельмі хочацца пажадаць, каб кнігі, якія ствараюць пісьменнікі, чыталіся, каб тое самае лепшае, што мы укладаем у нашу творчасць, мела водгук у душах наших чытачоў. Самое главное — настроение хорошего, позитива, невзирая на все какие-то преграды, может быть, которые у нас в жизни существуют, чтобы все развивалось, чтобы новые проекты, новые концерты, потрясающие идеи, желания, задумки, чтобы все исполнялось и воплощалось. Это самое главное. Полета творческих мыслей, успехов и только реализации в новых и новых горизонтах. Хочется сегодня повіншаваць вас з прафесійным святам, пажадаць вам перш за ўсё здароўя, пажадаць вам плёну, поспехаў і пажадаць шчаслівых, прыгожых імгненняў. Культура – это то, что объединяет нации, народы, которое дает нам возможность говорить о
процветании нашего государства. Мы говорим с вами о том, что вы работаете в самых разных сферах, но все мы делаем одно общее дело. Поэтому здоровья вам, счастья вам, творческих успехов. Альма-матер для тысячы таленавітых спецыялістаў і сапраўдны дом для ўсіх, хто звязаў сваё жыццё з культурай і мастацтвам. На гэтым тыдні галоўная культурная ВНУ краіны Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў адзначыў 50-годдзе. Тут загараюцца першыя зоркі, гучаць галасы будучых артыстаў і нараджаюцца ідэі, што вызначаюць культурнае заўтра. Пра традыцыі, дасягненні і новыя кірункі развіцця даведалася наша калега Ганна Пантелеева. Наталья Владимировна, здравствуйте. Выпускная кампания, вступительная, начало учебного года, юбилейное настроение витает в воздухе? Витает, но, наверное, у нас такая атмосфера фактически всегда, но сейчас просто она усилена в несколько раз. Университет культуры и искусств идет в ногу со временем. Однако есть моменты, которые вы как выпускница и педагог вспоминаете с ностальгией. 43-го троллейбуса от дома не хватает прям до университета. Но это шутка на самом деле. Не знаю, просто деревья были пониже. А так я как бы не склонна некогда ностальгировать, потому что все интересное еще впереди. Представители каких стран сегодня стремятся получить образование в стенах Университета культуры? Гвинеи, Литвы, Латвии, Израиля, Российской Федерации разных регионов. Япония, опять-таки, 13 стран сейчас у нас обучается. Какие вехи в истории института и Университета культуры можно назвать этапными? Сложный вопрос. Мне кажется, каждый год, каждый новый набор студентов – это своеобразная веха. Потому что мы набираем, и через каждые 4 года, раньше через 5 выпускаем, и каждый год что-то меняется. Меняется в учебных планах, в учебных программах для того, чтобы точнее соответствовать задачам времени. Конечно, очень большой импульс развитию университета придал в свое время дважды состоявшийся визит президента Республики Беларусь в наш университет. И благодаря Александру Григорьевичу очень расширилась наша материально-техническая база. Конечно, для нас значимым было открытие 5 лет назад у нас спортивно-культурного центра, поскольку такой крупной сценической площадки и вообще никакой сценической площадки у нас долгое время не было. Были созданы совершенно другие условия для занятий физической культурой для студентов, поэтому появление СКЦ в структуре университета стимулировало создание таких межкафедральных, межфакультетских проектов, таких крупных, в том числе и того проекта, за который мы были отмечены премией за духовное возрождение. Насколько сложным бывает отбор будущих студентов в ваш вуз? И что может стать решающим фактором в выборе из 2 одинаково талантливых абитуриентов? Мне кажется, сложно всегда, это потому что все осознают, особенно на творческих экзаменах, естественно, что решается судьба человека, что является решающим, готовности будущего абитуриента учиться. Если преподаватели видят, а все-таки они опытные товарищи, потенциал в этом человеке, то при прочих равных, может быть, он получит на балл выше. Это трудно, конечно. И ошибок никто никогда не сможет избежать. Наверное, нету ни одной приемной комиссии, которая набрала условно 200 человек, и 200 человек выпустилось через 4 года. Но мы стараемся эти риски минимизировать и очень тщательно подходить, как говорится, к диагностике на уровне приема с тем, чтобы максимальное количество завершило обучение и наша сфера культуры получила работников в будущем. Вступительная кампания юбилейного года подарила сюрпризы? Сюрприз стала приятным сюрпризом. Достаточно выросший конкурс на целый ряд специальностей, в том числе на те, которые не всегда пользовались у абитуриентов вниманием в последние годы, но очень пользовались вниманием у работодателей. И это очень приятно. Очень приятно, что, например, на библиотечную информационную деятельность конкурс составил почти 2 человека на место. Поэтому это радует. Одна из задач университета – это поиск принципиально новых подходов к развитию творческих проектов.
Какие примеры его успешных результатов можно привести? Как мне кажется, основной пример заключается в том, что мы при поддержке Министерства культуры выходим за рамки стен университета, и студентов активно привлекают к реализации проектов, ну, например, на тех же телеканалах, при реализации государственных специальных мероприятий. Их очень любят в музеях и ищут новые формы, и с радостью потом берут на работу. Поэтому самое главное — обеспечить практикоориентированность получения образования, чтобы они понимали, что быстрее всего и проще всего опыт получается в непосредственной деятельности у организации заказчиков кадров. Гісторыя беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў напоўнена яркімі падзеямі і творчасцю выбітных харэографаў, артыстаў-вакалістаў, дырыжораў, музыкантаў і рэжысёраў, якія праславілі і праслаўляюць беларускі культурны алімп. З нагоды знамянальнай даты для ВНУ прайшоў шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Юбілей аб'яднаў не толькі многія пакаленні выпускнікоў і выкладчыкаў, але прыхільнікаў прыгожага. Далучыўся да ўрачыстасці і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Напярэдадні святочнага канцэрта ў Палацы Рэспублікі у гэтым жа будынку адкрылася выстава да 50-годдзя Універсітэта культуры і мастацтваў. Паміж мінулым і будучым паспрабуем знайсці грані творчасці сёння і мы на юбілейных мерапрыемствах. Мастацкая галерэя «Універсітэт культуры» пры установе працуе з 2002-го, і ў ёй штогод выстаўляюцца студэнты і выкладчыкі. Сёлета да 50-годдзя разгарнулася экспазіцыя, якая аб'яднала жывапісныя, графічныя і творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Яны дапамагаюць адчуць сувязь паміж мінулым і будучым, дзякуючы якой перадаюцца традыцыі маладым аўтарам. Ведь начинающему художнику очень важно показывать свои произведения общественности и защищать свои дипломные проекты не в рамках учебных аудиторий, но и на такой профессиональной выставочной площадке. Хочется отметить, что при создании данной экспозиции мы старались представить работы выдающихся авторов и молодых авторов таким образом, чтобы они вступили в определенный диалог и создали единое символическое поле. На выставе прадстаўлены грані адзінства і выкладчыкаў, якія стаялі ля вытокаў стварэння кафедры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і самой галерэі. Рыгора Шауры, Аллы Непачаловіч, Тамары Васюк. Яны збіралі здабыткі народнай творчасці ў фальклорных і этнаграфічных экспедыцыях, што дало падмурак і для стварэння Мінскага інстытута культуры ў 1975 годзе. Мяне яшчэ ў 1976 годзе накіравалі пазнаёміцца з навукай аб мастацтве і к Барышеву Гуры Ларионовичу. Сколькі я уже працую там, 35 гадоў. Сённяшнія студэнты пераймаюць вопыт папярэднікаў і пераасэнсоўваюць нацыянальны арнамент або ствараюць актуальныя формы ў кераміцы. Яны натхняюцца маляванкамі Алены Кіш і Язэпа Драздовіча і вырабляюць свае дываны ў гэтым жанры. Студентам очень нравятся те виды искусства, которые были популярны либо распространены в народном творчестве, в частности, малеванка либо вацинанка. Тематика, которую они выбирают, совершенно различная. Это могут быть как и современные сюжеты, чтобы попытаться соединить, скажем так, народные техники выполнения того либо иного прикладного искусства и современную тематику, либо пытаются обратиться в прошлое и что-нибудь на мифологическую, историческую тематику предложить зрителю. Студэнты, маладыя выкладчыкі і мэтры перамясціліся з галерэі ў фае Палаца Рэспублікі, дзе адбылася маштабная сустрэча выпускнікоў, якія ўспаміналі свае студэнцкія гады. Многія пасля вучобы засталіся працаваць у альма-матэр, як Святлана Гудковская, якая была адной з першых выпускніц кафедры хореографии. Я второй набор, 78-й. Окончила в 82-м году, но вышла замуж, поэтому в 84-м начала уже работать на кафедре. Ну, собственно говоря, да, я не считаю года, потому что настолько интересная работа, так приятно с молодежью всегда общаться, столько от них получаешь, энергии, каких-то свежих идей, любви к жизни. Кафедра хореографіі стварыла візуальную ілюстрацыю для большасці канцэртных нумароў у гэты вечар. А ў глядзельнай зале можна было ўбачыць шмат знакамітых выпускнікоў, сярод якіх і медыйныя персоны, і заслужаныя народныя артысты, якія ў тым ліку выходзілі на сцэну ў суправаджэнні жывой музыкі. На сцене весь вечер
играет прекрасный наш эстрадно-симфонический оркестр, молодежный нашего университета. И это большая заслуга наших музыкантов, наших педагогов. Я горжусь нашей школой. Очень многие мои выпускники и просто студенты сегодня принимают участие в концерте, студенты всей нашей кафедры. Я думаю, что они прошли достойный путь, и они с достоинством продолжают наше дело. Цяперашні студэнт Ірыны Дарафеевай, фіналіст праекта Белтлера кампаніі «Фактор Бай» Мікіта Бялько не толькі спяваў, але і быў адным з вядучых святочнага канцэрта. А Артём Скароль жа разам з ім з'яўляецца удзельнікам вакальнага гурта «Універсум» пад кіраўніцтвам Тацяны Дробышавай, выкладчыцы кафедры эстраднай музыкі. Поем много разных песен. Сегодня мы решили исполнить песню, которая называется «Провожала сына мать». Очень сильная, очень грустная песня о том, как мама отправляла своего сына на войну. Всегда нужно помнить о подвигах героев наших белорусских, которые совершили во Вторую мировую войну. У межах канцэртнай праграмы сімвалічна былі падкрэслены каштоўнасці, якія шануе універсітэт культуры. Гэта гісторыя і традыцыі, гэта маладосць і дасягненні, але наперадзе час новых перамог, за якімі будуць сачыць Алесь Мойскі і Александр Бірэцкі спецыяльна для культурнага тыдня. Іх энергія ў апладысментах гледачоў і натхненне ва ўсмешках публікі. І сёння ўсе віншаванні з прафесійным святам тым, хто натхняе, захоўвае і памнажае духоўнае багацце краіны. Я хочу поздравить всех работников культуры с нашим профессиональным праздником. И хочу напомнить, что наша миссия очень важна, что без культуры нет народа. Здоровье, любить свою работу, любить свою родину, любить то, что мы делаем. И я думаю, отдача не последует ждать. Желаю всем всегда не останавливаться на том, что у нас достигнуто. И, конечно же, приумножать наши труды, заслуги все. И все время не останавливаться в поиске. Тэатр без межаў. Менавіта так гучыць новы сумесны беларуска-расійскі міжнародны праект, які ладзіцца пры падтрымцы Дэпартамента культуры Бранскай вобласці. На гэтым тыдні ў яго межах Бранскі тэатр драмы імя Талстога завітаў з гастролямі ў Беларусь. У Віцебску, Мінску і Магілёве артысты ў межах сотага тэатральнага сезона прадставілі мюзікл для дзяцей «Адважны шчанюк Бенджамін» і музычныя спектаклі для дарослай аўдыторыі, апавяданне цыніка, каханне ў стылі барока і лес. У беларускай сталіцы паказы прайшлі на сцэне беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра. Завяршыла гастролі калектыва «Юбіляр» класічная камедыя Александра Астроўскага «Лес», якая даўно заваявала любоў гледачоў сваёй дынамікай і яркімі характарамі. Вот люди, которые здесь живые, не актеры, они как бы сами из себя представляют этот дремучий бор-лес по своему мироощущению, по своему отношению к жизни, к людям, других каких-то сословий. То есть все очень происходит как бы жестоко, по-звериному несколько. Таксама ў Мінску на гэтым культурным тыдні выступіў расійскі музыкант, віртуоз і кампазітар Алексей Архіпоўскі, якога называюць паганенне рускай балалайкі. Ён па-майстэрску спалучае аўтэнтычныя, гітарныя і ўласныя аўтарскія тэхнікі атрымання гуку, дапоўніўшы іх інавацыйным падыходам, электрыфікацыі прылады. Аднак, нягледзячы на індывідуальны творчы падыход да музыкі, Алексея Архіпоўскага нярэдка параўноўваюць з сусветна вядомымі музыкантамі. Почему Джимми Хендрикс, почему Паганини сравнивали? Видимо, играла роль то, что каждый из этих людей изменил инструмент. Так вышло, что я тоже как бы немножко его изменил. Он приобрел несколько другой звук, сохранив свою природу. У Москве на гэтым культурным тыдні дарылі апладысменты юнай беларускай зорачцы Амаліі Сухан. З песняй «Зрабі гучней каханне» яна выступіла на вялікай сцэне Лайф-Арэна ў фінале міжнароднага тэлевізійнага конкурсу дзіцячай аўтарскай песні «Наша пакаленне». За яркімі выступленнямі стаіць штодзённая карпатлівая праца, бо культура – гэта не проста сцэна і зала, гэта душа народа. І мы працягваем віншаваць са святам усіх, хто прысвяціў сябе служэнню мастацтву. Дорогие друзья, коллеги, все те, кто жизнь свою проводит в искусстве, тот, кто творит, созидает и создает что-то прекрасное и неординарное, то, что возвышает душу, то, что дает надежду, очищает,
и проникает в самые глубины сознания. С праздником, дорогие коллеги, друзья, работники искусства. Мне бы очень приятно было понимать и знать, что мы трудимся не зря, что мы находим отклик в сердцах зрителей, слушателей. И это было бы очень приятно всегда знать. Мы это подозреваем, но когда тебе так говорят, это очень важно. Я хочу пожелать безграничного вдохновения, вспоминать, вот как все начиналось, наверное, потому что вот это чувство детской радости, возвышенности, стремления вперед к своим мечтам, оно позволяет нам продолжать не только жить, но творить и передавать все лучшее своим детям. Хочу пожелать, чтобы все любили свое дело, занимались им с полной самоотдачей, вот, чтобы вдохновения было побольше. Ну и, конечно, сил вот, и любви просто всем людям. Гісторыя мінскай дзяржаўнай гімназіі каледжа мастацтваў пачалася амаль 106 гадоў таму. Ва ўсе часы тут захоўвалі традыцыі, што існавалі з першых дзён працы навучальнай установы. Тут што не кабінет ці майстэрня, усё выстава твораў мастацтва. Кераміка, батык, саломапляценне, роспіс па шкле, выцінанка, а таксама жывапіс, малюнак і кампазіцыя. Уся гэтая прыгажосць ствараецца настаўнікамі і навучэнцамі. Сёлета ў каледжы з'явілася новая арт-прастора – музей фарбы часу. Разгледзела творы яркіх выпускнікоў установы і наша корэспандэнт Лизавета Лапина. Воздушной кистью прикоснусь к холсту, и краски времени проступят незаметно. Несут они признание, красоту, и в нашей памяти хранятся вечно. Менавіта такі эпіграф адносіцца да музея фарбы часу Мінскай дзяржаўнай гімназіі каледжа мастацтваў. Давайте завітаем у музей і пазнаёмімся з яго экспазіцыяй. Музей фарбы часу – гэта адукацыйная і культурная прастора, накіраваная на захаванне матэрыяльнай і нематэрыяльнай культурнай спадчыны нашай краіны. За год руплівай падрыхтоўкі праз кансультацыі спецыялістаў мастацтвазнаўцаў, супрацоўнікаў гарадскога турысцка-экалагічнага цэнтра, кіраўніцтва гімназіі каледжа змагло арганізаваць такі праект. Целый год мы готовились к открытию музея. Это была масштабная работа педагогов, учащихся, родителей, выпускников, родственников выдающихся людей, чьи судьбы связаны с гимназией, колледжем искусств. Были собраны уникальные экспонаты и артефакты. Из хранилищ нашего учреждения были отобраны самые лучшие картины, уникальные графические работы, которые подарены были несколько десятилетий назад выдающимися художниками в гімназію колледж искусств. Пастаянная экспазіцыя музея складаецца з двух раздзелаў. Першы з іх носіць назву «Гісторыя установы адукацыі. Мінская дзяржаўная гімназія каледж мастацтваў. Летапіс художкі 26». Гэты раздзел раскрывае значныя моманты гісторыі установы і жыцця вучобы яе прадстаўнікоў. Праз дакументы, фотаздымкі, асабістыя рэчы і паштовыя лісты выпускнікоў можна даведацца пра этапы развіцця гімназіі каледжа, пра змены ў яе назве, статусе, стане і напрамку адукацыйнай і творчай дзейнасці. В 1972 году в Беларуси была принята программа эстетического воспитания учащихся средствами музыки и изобразительного искусства. Получается, что наша средняя школа номер 26 получила статус школы с художественным уклоном. В 1991 году наше учреждение уже получается нового типа. Это Минский художественный лицей при Государственной академии искусств. А в 2000 году наше учреждение получает статус Минская государственная гимназия колледж искусств, которая остается и по сей день. Самы разгорнуты вялікі раздзел імёны. Гэта скарбніца унікальных экспанатаў, якія адносяцца да выдатных дзеячаў навукі і мастацтва, звязаных з гімназіяй каледжам. Пачынаецца экспазіцыя і ўвогуле гісторыя музея з інфастэнда і франтавых замалёвак Сергея Каткова. Далей прадстаўлены чарнавыя лісты і паўнавартасныя карціны педагогаў, мастакоў і іх дзяцей, якія працавалі ва ўстанове. Стена посвящена тем людям, которые в 90-е годы, когда наша школа была художественным лицеем при Академии искусств, педагоги Академии искусств, они курировали нас, скажем так, преподавали некоторые предметы, присутствовали на мероприятиях, проводили просмотры, которые всегда проходят в конце семестрового обучения. И два имени Стельмашонок и Шарангович сейчас в нашей экспозиции есть, больше всего экспонатов связано именно с этими людьми.
Адной з найбольш яскравых і старадаўніх карцін, прадстаўленых у раздзеле, з'яўляецца графічная работа натуры 1857 года, напісаная вучнямі Імператорскай акадэміі мастацтваў Санкт-Петербурга. Гэта работа звязана і з іменем Уладзіміра Стальмашонка, да якога яна раптам трапіла ўжо ў 20 стагоддзі і дзякуючы каму сёння кожны можа пабачыць гэтую і многія іншыя карціны на выставе ў гімназіі каледжа мастацтваў. Меня очень удивляет то, что в этих картинах вот такая очень оригинальная графика. Мы продолжаем учиться на этих картинах, продолжаем эту историю. Мы также используем эти материалы. Здесь использован уголь, акварель, карандаш. Кажется, обычные предметы, простой карандаш всего лишь, а на самом деле получаются вот такие шедевры. Экспазіцыя выклікае цікавасць як з боку педагогаў, мастакоў, так і з боку навучэнцаў. Таму ў музей праводзяць экскурсіі для студэнтаў, дзе будучыя мастакі, дызайнеры могуць азнаёміцца не толькі з самімі карцінамі, але і з працэсам стварэння некаторых графічных работ і ілюстрацый. Можно проследить путь, как создаются графические листы. Например, сначала художник рисует карандашом эскиз, потом делается пробная печать уже непосредственно в технике исполнения, и только потом мы видим эту иллюстрацию в книге. Например, у нас есть к произведениям Янки Купалы «Вечная песня», вот такой графический лист. У бліжэйшай будучыні музей, які садзейнічае фарміраванню любві да радзімы, да нацыянальнай культуры, гісторыі і традыцыі, плануецца пашырыць і адкрыць яшчэ 2 раздзелы. Сачыць за далейшым развіццём музея і знаёміцца са значнымі імёнамі ў гісторыі гімназіі каледжа мастацтва, як і на гэтым культурным тыдні працягнуць Лізавета Лапіна і Андрэй Аляксейчык. Сёння асаблівы дзень для ўсіх, хто звязаў жыццё з мастацтвам. Людзей, дзякуючы якім гучыць музыка, адкрываюцца выставы і ажываюць сцэны. І мы працягваем віншаваць усіх, хто робіць наше жыццё больш прыгожым. Хочется пожелать всем ярких красок, незабываемых эмоций, чтобы каждый день был наполнен радостью, осуществления новых ярких проектов. Здесь нужно быть, жить, любить и нести эту красоту и культуру людям, для чего мы, собственно говоря, и работаем. Калі хто трапіў у культуру, хай Бог дае сілы усім і плённай працы. Не жалейте себя, ребята. Отдавайте. Чем больше вы отдадите, тем больше вы получите от наших благодарных слушателей. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў на гэтым культурным тыдні адбылася прэзентацыя фотоальбома Вадзіма Качана. У кнізе «Сувязь эпох. Беларусь у кадры гісторыі» змешчана больш за 130 здымкаў. Многія з іх былі зроблены ў 80-х годах, таму згаданы альбом сімвалічна звязвае эпоху плёначнай і лічбавай фатаграфіі. Связь эпох, здесь 2 эпохи. Аналоговая, это 80-е годы, когда я снимал, и цифровая, это нынешнее время. И вот как раз идет там сравнение, как бы было, стало. У Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы разгарнуўся вернісаж міжнароднага выставачнага праекта «Літаратары на ваенных шляхах». Ён прысвечаны 80-годдзю вялікай перамогі і створаны сумесна з Дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеем Якуба Коласа і Калінінградскім абласным гісторыка-мастацкім музеем. Тут мы представили якраз тых літаратараў, якія прымалі ўдзел ва ўсходне-прускай аперацыі. І таксама і Якуба Коласа, і Янку Купалу, іх жыццё і творчасць у гады Вялікай Айчыннай вайны. У сталічнай галерэі ДК на гэтым культурным тыдні адкрылася выстава беларускага мастака Міравлада Палачыча «Майя». Назва выставы адсылае да паняцця ў індыйскай філасофіі, а таксама абазначае складанае вызначэнне дваістасці прыроды матэрыяльнага свету. Дадзены праект – эксперымент з разнастайнасцю стану аднаго вобраза, розныя эмоцыі і абстрактныя асацыяцыі ў рамках адной формы. Для центрального образа я создал собственную модель авторскую. То есть я ее слепил по каким-то своим принципам, по тому, как я видел ее именно как Майя. Она, собственно, и называется Майя. Паважаныя работнікі культуры, у гэты святочны дзень усе словы ўдзячнасці вам. Няхай ваша энергія ніколі не змяншаецца, а любоў гледачоў і прызнанне калег становяцца лепшай узнагародай за працу. Жадаем натхнення, творчых адкрыццяў і ўдзячных апладысментаў.
Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі канцэртамі, спектаклямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.